Прывітанне, мяне зовуць Ксенія Штылінкова, і сёння я чытаю 11 раздзел з майго рамана «Губернскі дэтэктыў. Справа аб крывавых дукатах». Панна Пракшына не ведала ні дзе яна знаходзіцца, ні колькі прайшло часу. Адзінае, што было зразумела дакладна, дык гэта тое, што сядзела дзявіца на крэсле, а яе рукі былі шчыльна звязаныя за спіны і пачыналі дранцвець. Да таго ж на галаву ёй насунулі агідны пыльны мех, у якім было складана дыхаць. Мелася на гэтым мяху невялічкая дзірка на ўзроўні вачэй Яўгеніі Канстанціноўны, але з гэтага не было ніякай карысці. Памяшканне, у якім яе пакінулі, было кепска асветленае, а гледзіцца не атрымалася, стылі ногі. Недзе пачуліся галасы, але яна не магла разабраць, аб чым яны гутарылі. Гук ішоў аднекуль здалёк і злёгку адбіваўся аб сцены, таму дзявіца вырашыла, што яе прывезлі ў нейкі закінуты склеп. Разумець бы толькі, у якой гэта частцы горада і як адсюль выбрацца, хаця яна і не была ўпэўненая, што дагэтуль знаходзіцца ў Менску. Панна Пракшына паспрабавала выслабаніць запясці, але дарэмна. Нават штодзённая гімнастыка не дапамагала. Ліхадзеі накруцілі столькі вузлоў, што і з дапамогай, відаць, разблытваць іх давядзецца доўга. Калі ўвогуле давядзецца. Яўгенія Канстанціноўна ўсхліпнула, але ўцягнула пыл і спалохалася, што зараз пачне кашляць і тады зусім затушыцца ў гэтым мяху. Таму яна забараніла сабе страчваць самавалоданне і прыціхла. Абы стэдзі ўсё было добра. Яна нават не паспела ўбачыць, ці дабёг ён да кандытарскай, альбо кінуўся яшчэ куды-небудзь. Толькі б не згубіўся. А раптам ён кінецца цераз дарогу, а там рамізнік. Нават жа не ўбачыць яго, такога маленькага і шэрынькага. Зусім зліваецца з брукаванкай, толькі залатая кудлатая галава мільгае. Панна Пракшына ўявіла на імгненне грук ад цяжкіх колы ў жаласныя катанні. Жах, нельга пра гэта думаць. Яна не будзе думаць, і яно не здарыцца. Вось, лепей так. Агапка абавязкова потым будзе выходзіць з дому. Бабуля, як зазвычай, пашле яе па нейкай справе. Не бывае так, каб пані Канстанцыя не зрабіла пакаёўцы з дзясятак найважнейшых даручэнняў за дзень. Тады дзяўчына ўбачыць пса і адразу забярэ яго дамоў. Вось так добра, так і будзе. Але, напэўна, яе спахопіцца раней за тыдзень. Толькі прыгадалі пра яго, небараку, калі зробіцца ясна, што панна Пракшына знікла. Абы ён нікуды не збег, а сядзеў каля іх дома, каб Шанюка было відаць із акна і адразу павысці з параднага. Яўгенія Канстанціноўна зноўку захвалявалася, стала хапаць ротам рэшткі паветра, якое трапляла скрозь радно, і адчула, як пачынае круціцца ў галаве. Спакойна. Трэба падумаць пра штосьці іншае, пра што заўгодна, толькі не пра тэдзі. Навошта яны ўвогуле выходзілі? Ах, вось што! Яна ішла пабачыцца з нягоднікам Падгорскім. Але зараз дзявіца аддала б усё, што заўгодна, каб іхняя сустрэча адбылася. І было б усё зусім не так, як меркавала панна Пракшына адразу, пакуль ішла да кандытарскай. Цяпер дзявіца ведала, што менавіта з гэтым чалавекам поруч яна жадае пражыць усё сваё жыццё. Якая ж бязглуздая гэтая Каця. Замуж зазбіралася, вядома ж. Няхай збіраецца і далей. Толькі Яўгенія Канстанціноўна ўсё зразумела без залішніх слоў. І як яна толькі адразу не здагадалася? Відаць, трэба было апынуцца з мяхом на галаве, каб розуму позірк яе праясніліся. Падгорскі збіраўся ажаніцца не з якой-небудзь бесклапотнай рагатушкай, а з ёй, з самой паннай Пракшыной. Навошта ж яшчэ яму пашыраць бізнес і з'ядноўвацца з кімсьці ў лесапільнай вытворчасці? Ясна, што за намёкі. Напэўна, і ў Вінгрыжэцкага ён сядзеў не проста так, а пільнаваў яе. Ды толькі вось не заўважыў Андрэй Вікентьевіч, як дзявіцу пад самым носам у яго ды ў бацькаў ейных. У бацькоў ейных схапілі. Заткнуўшы рот, каб не ўзняла крык, ды павалаклі ў процілеглы бок. А там зрушылі ў падваротніцу і, даўшы кругаля, запхнулі ў нейкую павозку. Звезлі прэч. Як толькі гэта магло атрымацца на адным з самых тлумных скрыжаванняў? Хаця і не так ужо дзіўна. Паабедзеная стома, няспешныя справы, кожны заняты сабой. Толькі яе панесла ліха абы куды. А мабыць, і не было Падгорскага ў кандытарскай. Каляскі з пачварным міро, відаць, не было. Ну вось. Тады яна выйшла з дому ўвогуле дарэмна. Мы не збіраўся ён чакаць дзявіцу, і ўсё гэта яна толькі што выдумала. Але былі ў яе і іншыя тэмы для абдумвання. Яўгенія Канстанціноўна не магла ніяк зразумець, навошта яе выкралі. Чыіх рук з няпоўнай колькасцю пальцаў была гэтая справа, яна ўжо здагадалася. Цягнуць яе дапамагаў крывалапаму і рабаціністы хлопец, які балюча ўтыркаў ёй пальцы паміж рэбраў. Калі ж яна намагалася вырвацца і стукнула яго абцасам у шчыкалатку, дык бандыт увогуле даў дзявіцы ў каршэль. Так з ёю яшчэ ніколі не абыходзіліся. Таму панна Пракшына далей вырашыла паводзіцца больш сціпла. А раптам гэта толькі пачатак. Усё ж памятала яна, што ліхадзеі гэтыя ўчынілі і жоўтаквітошніцай, і з іхнім фурманам. Няхай ён і сам забойца ды рабаўнік. А вось ці ж быў з імі цыган, яна пабачыць не паспела. Яшчэ ў дварах ліхадзеі насунулі ёй на галаву мех.
Пакуль яны трэсліся ў павозцы, Евгенія Константіновна намагалася хаця б запомніць колькасць стукаў колы ў чаргаванні паваротаў, але ўрэшце была цалкам disoriented. Ды і каму б гэта зараз дапамагло? Нават каб пана Пракшына здолела вызначыць сваё цяперашняе месца знаходжання, то збегчы ўсё роўна не атрымаецца. А перадаць вестку не тое, што няма каму, але ж і няма з кім. Дзявіца засмуткавала. Ці ж знойдзе яе хаця б хто-небудзь увогуле? І лепш пакуль жывая. Паміраць Евгенія Константіновна ні ў якім выпадку не збіралася. Яе ж чакае вяселле. Магчыма. Хаця ці можа ісці гаворка аб вяселлі пасля выкрадання? Ці не будзе яна скампраметаваная? Годзе, зараз важна паставіць больш істотныя задачы, а менавіта застацца на гэтым свеце да таго моманту, як яе знойдуць, а яе ўжо шукаюць, яна ўпэўненая. Татухна ўздыме на ногі ўвесь Менск, каб толькі вярнуць Джыні дамоў. Але мала ці што ў гэты час прыйдзе да галавы гэтым бандытам. Раптам яна пачула, што галасы набліжаюцца. Што ж ім ад яе патрэбна? Да дзявіцы даляцеў абрывак размовы. «Даслаць нешта разам з цыдулкай, каб яны паверылі», – прабрахаў нехта. «Ну, што можна адрэзаць? Каб была сякера, дык я прубануў ёй пальчык альбо два», – вальготна адгукнуўся другі. Панна Пракшына здрыганулася. Няўжо яны абмяркоўваюць яе часткі цела? О, Божа, толькі б страціць прытомнасць і не адчуваць болю, калі яны будуць выконваць сваю задуму. А лепей, каб умяшаліся якія вышэйшыя сілы, і гэтага не адбылося. Божа, Божа, раней яна не была надта дбайнай хрысціянкай, але прыйшоў час, каб уверваць у цуды. Вось наўпрост зараз. Як жа не хочацца так знязадатна зрабіцца пакутніцай? «Праз цябе на нас і так ўжо досыць крыві», – у размову ўмяшаўся трэці голас. «Яшчэ не хапала, каб яны вырашылі, што яна мёртвая, і звязаліся з паліцыяй. А яны і так звяжуцца», – нудна прамовіў крыважырны расчленавальнік. «Сціхні. Калі ўсё зрабіць разумна, то ніякай паліцыі не будзе», – зноўку агрызнуўся трэці. Тым часам да яе нехта наблізіўся. Евгенія Константіновна ўбачыла, як чалавек прысеў побач і пачаў нечым рыпець каля яе нагі, пацягнуўшы за складкі сукенкі. Дзявіца тузанулася, ледзь не выскачыла сэрца з грудзяў. Яна заскуголіла, здавіўшы крык, і ўсё ж такі пачала кашляць. Калі ўжо думала, што сапраўды захліпнецца, дык вось так і загіне, ліхадзеям нават высілку прыкладаць не спатрэбіцца, дык лёс трошкі злітаваўся над паннай Пракшыной, мех з ейнай галавы сарвала. І тут яна ўбачыла трэцяга бандыта. Толькі ён быў ніякі не цыган, а проста змрочны мужык з нямытымі чорнымі патламі. На твары ў яго і насамрэч меўся шнар, але ж з Міро не было ў яго ніякага падабенства. Шынкароўна, хаця дзяўчына і светлая, аднак, відаць, занадта ўражлівая, вось і напрыдумвала абы чаго пра апошняга ўдзельніка хеўры. Мабыць, яна ніколі не бачыла сапраўдных цыганоў, хаця, напэўна, у шынку розная, шушамець абіраецца. Ды дзівіць іншае, як толькі Евгенія Константіновна здолела тады звязаць апісанне прыкмет за асобай фурмана Падгорскага. Прымроецца ж такая прыкрасць. Крымінальная пісаніна да дабра не даводзіць. Вось што. Дзявіца слізганула вачыма па змрочным пакоі. Ты дзе ж гэта яна? А ўяўны цыган трымаў у руках нажніцы і кавалак тканіны са знаёмай расфарбоўкай. Панна Пракшына скасаворылася і ўбачыла, што на крысе не хапае невялічкага прастакутніка. Хм, акуратысты. Маглі б ужо і адарваць. А глядзіце ж, усё павялі касвецку. Яшчэ б фігурна рэзалі. Шкада сукенкі, хаця гэта лепей, чым пальчык альбо цэлая рука. Дзевіца павагалася, ці варта з ім размаўляць, але ж словы самі зляцелі з яе вуснаў. «Хто вы? Па якім праве трымаеце мяне тут?» – з усёй годнасцю спытала Евгенія Константіновна, узняўшы галаву. Як толькі яна гэта вымавіла, дык тут жа зразумела, што ў першую чаргу трэба было пацікавіцца, дзе гэта менавіта тут, хаця наўрад ці яна атрымала вычэрпны адказ. Бандыт прыклаў толькі да вуснаў паліц і пацягнуўся прэч. З-за рога вызіраў рабаціністы хлопец, павіснуўшы рукой на вушаку. «Гожая, трошкі дахлаватая, але ж не суп з яе варыць», – сказаў ён, калупаючыся ў зубах. Пані Пракшыной у галаву кінулася кроў. Мярзота. Як жа складана адначасова пачувацца настолькі зняважанай і бездапаможнай. Па яго голасе яна зразумела, што гэта зусім не страшны патлаты мужык, а менавіта ён, самы малады, разважаў пра сякеру і магчымасці яе выкарыстання. Вычварэнства. Здаецца, старэйшы бандыт падзяляў гэтае меркаванне, бо раптам схапіў хлопца за каўнер і перасцерагальна прысіпеў. «Не смей аб гэтым нават думаць, табе ж перадалі, ён забараніў чапаць яе». Рабацініста агідна пасміхнуўся і даслаў пані Пракшыной паветраны пацалунак. Яна моцна зажмурылася і расплюшчыла вочы зноў, толькі калі пачула, як аддаляюцца іх галасы і крокі. «Ну а што будзем рабіць, калі атрымаем наш мяшэчак назад?» – спытаў маладзейшы. «Адпусцім яе, падзелім золата і разбяжымся», – неахвотна адказаў патлаты. Ён жа сказаў, што трэ будзе на некаторы час знікнуць.
Дзявіца засталася ў разгубленасці. І не таму, што не разумела, што будзе далей, а з той прычыны, што ў галаве яе ніяк не выбудоўвалася прычына-выніковая сувязь. Тое, што яны шукаюць мяшэчак з золатам, ясна як белы дзень. Але ж пры чым тут Яўгенія Канстанцінаўна? У каго яны збіраліся абменьваць дзявіцу на дукаты? Няўжо ж вырашылі, што скарб застаўся ў прыкшыных? Але ад каго яны пра гэта даведаліся? Калі знаходка была зробленая ўсяго толькі пазаўчора, а банда за шмянскага паведа знікла за некалькі дзён да таго. Нейкая блытаніна. І хто гэты ён, да якога яны ўвесь час звяртаюцца? Без пальца альбо нехта іншы? Як бы не было, але падобна, што гэтага чалавека яны трошкі асцерагаюцца. Напэўна, завадатар. Таксама гублялася дзявіца і датычна ўдакладнення аб вяртанні золата. Назад гэта куды? Хто складае гэтую банду? Панна Пракшына пакруціла галавой, аглядаючы свой часовы, як яна спадзявалася, прытулак. Суцэльныя шэрыя сцены, пустэчы і ніякіх дзвярэй, толькі перагародкі. Закінуты цэх ці што? І як жа холадна. Гэтым разам бандыты нават далёка не адыходзілі, а прымасціліся так, што яна магла някепска чуць працяг іхняй размовы. «Зараз бегаеш на Петрапаўлаўскую, падкінеш ім пакунак», – гэта, відаць, казаў без пальцы. «Толькі ціха, і каб цябе ніхто не бачыў». «Ды ясна, ясна, татачка, ўсё зробім». А гэта адгукнуўся рабаціністы. «Значыцца, і такі бізнес бывае сямейным. Ну а што ж, болей грошы дастанецца, калі толькі хлопец гэта не прыб'е ўласнага бацьку». А ўвогуле добра было б, каб яны з-за прагнасці перадушылі адзін аднаго, але ўжо пасля таго, як яе татухна даведаецца, дзе яна, і выправіцца ратаваць адзіную дачку. Усё ж такі не хацелася дзявіцы застацца тут адной без усялякай магчымасці звязацца са знешнім асяроддзем. Толькі б хутчэй. У Яўгеніі Канстанцінаўны заныла сэрца. Яна ўявіла, як бацькі атрымліваюць падкінуты бандытамі кавалак ейнага крыса і прыпіску. Золата замест жыцця дзявіцы. Гэта яшчэ горш, чым думаць пра Тэдзі. Але што гэта сказаў без пальцы? Збегаеш? Дык яны недзе непадалёк, альбо гэта такая rhetorical figure. Тады не зразумела, навошта яе везлі. Прасцей жа было давалакшы дзявіцу так, даўшы ёй ісці сваім ходам, чым шукаць павозку, прыцягваць увагу, чакаючы, пакуль прывядуць ахвяру. Хаця ж, пацыруючы падручку з паннай у мяху на галаве, значна хутчэй можна выклікаць здзіўленне да трывогу ў юнакоў. Напэўна, павозка ўсё ж такі была выкарыстана дзеля conspiracy, калі гэта і сапраўды цэх, то зрабілі яны выгляд, што вязуць нейкі груз. Схавалі пану Пракшыну сярод пакоў, і ўсё. Але колькі ж прайшло часу? І колькі пройдзе яшчэ, пакуль бацькі атрымаюць пакунак і здолеюць штосьці прыдумаць? Мабыць, атрымаецца схапіць гэтага мярзотнага рудога хлопца, ды ён выдасць, дзе яны трымаюць пану Пракшыну. Інакш яна нават меркаваць не магла, як яшчэ можна высветліць, куды яе звезлі. Прачэсваць горад – гэта добра, але ж лепей ведаць дакладны адрас. Ад усіх гэтых разважанняў ёй рабілася млосна, у горле перасохла, і яна зноў пачала кашляць. «Цікава, Якубка наш хацеў даць дзёру, альбо напраўду збіраўся вярнуцца?» Зноўку завёў размову без пальцы. «Хто ж табе скажа?» – сіпануў патлаты. «Проста думаю, ці было б столькі беганіны, альбо не. Да якая цяпер розніца? Я муж ужо дакладна не пабегаць». «Слушна кажаш», – пагадзіўся першы бандыт і дадаў. «Не трэба было яго адпускаць аднаго. Тады б і золата захавалі, і скончылася б усё хутчэй, без усялякіх трупаў. Гэта як яшчэ сказаць? І дзе б мы тады тое золата забіралі? Ды там жа дзе нарабілі. Што за прыхамасць была такая? А так, цяпер ні золата, ні акупкі. Ляжыць у казённай мерцвяцкай бедалага, а мо ўжо і закапалі. От жыццё. Спачатку разам з файнам нашым на катаргу патрапіў, а цяпер глядзі, як бязглузда, усё роўна свайго не атрымаў». Дык і яны ведалі менскага штукара. Што ж гэта атрымліваецца? Усе яны былі з майстэрні? А Якубка, відаць, той нябожчык, якога знайшлі ў флігелі Штейна. Але што ж гэта мелася на ўвазе? Забраць золата там жа, дзе яго нарабілі. Відаць, і галандскія дукаты насамрэч былі сфабрыкаваныя. Дзявіца навастрыла вушы, але кашаль яе перадушваў. «А мо гэта якраз сваё і атрымаў?» – спытаў сіпаты. «Усё ж сквапны ён быў, Якубка. Ніколі дзяліцца не любіў». «Так, так», – уздыхнуў без пальцы. «Мо таму ён і пайшоў па долю адзін. Напэўна, такі надумаў усё прыбраць да рук ды збегчы. Сабака», падвёў вынік яго сябрук. Яны трохі памаўчалі, нехта пачаў насвістваць. «А ўсё ж якая тут справа рабілася? Былую майстэрню не вернеш». Відаць, у без пальцага прыдаўся ностальджік муд. «Ды файна таго не вернеш», на выдаху перарваўся стане патлаты. «Так, але як тут сядзім, дык нешта лезуць у галаву ўспаміну». «У галаву ўспаміны. Гэта ж лічы ягонае дзецішча». «Дык вось яны знаходзіліся». Яўгенія Канстанцінаўна ўзрадавалася і зноўку зайшлася ў спохваце кашлю. «Мабыць, бацькі таксама зразумеюць? Ды толькі яна не магла прыгадаць, ці казаў Чапскі, дзе менавіта знаходзілася майстэрня файна. Але магчыма, яны зараз у траецкім прадмесці? Дзе ж яшчэ была б наладжаная падробка дукатаў? У такім выпадку яна і сапраўды зусім непадалёк. Пераехаць раку і вось ужо на месцы.
Хаця тут мусіць быць столькі дворыкаў, не мудрагельстай заблукаць. Што ж за прыкры кашаль? Схадзі паглядзі, што там, а то яшчэ заб'ецца, падаў голас без пальцы. Да яе зазірнуў ягоны сябрук. Панна Пракшына адвярнулася ды пачала бухаць сабе ў плячо. Патлаты знік, але хутка вярнуўся, трымаючы ў руках бляшаны кубак з вадой. Ён падышоў бліжэй ды паднёс кубак да самых яе вуснаў, але Яўгенія Канстанціновна толькі злосна зірнула на яго. Як і шчуллівы. Прымаць клопат ад бандыта яна не збіралася. Але была ў яе і іншая прычына не кранацца вады. Калі пап'е, дык з'явіцца заканамерная патрэба, а як тут было з гэтым, меркаваць цяжка. Хаця што рабіць, калі трываць не будзе сіл, а такі момант абавязкова прыйдзе раней ці пазней, яна не ведала і пакуль лічыла за лепшае нават не думаць у гэтым кірунку. Яўгенія Канстанціновна яшчэ не страчвала спадзеву, што яе хутка знойдуць, хаця з кожным імгненнем вера гэтая раставала. Патлаты паспрабаваў сілы напаіць яе, але панна Пракшына пачала брыкацца. Ліхадзей пастаяў, крыху падумаў, але атрымаўшы ад дзевіцы чарговы позірк поўны пагарды, плюхнуў вадоў ёй у твар. Пакінуўшы Яўгенію Канстанціновну адплёўвацца і задыхацца ад абурэння, мужык сышоў з ноку, узяўшыся насвістваць. «Уже ведаеш, куды рушыш пасля?» – без пальцы выяўляў празмерную балбатлівасць. Свістун прамаўчаў. «Ды я ж не для таго пытаюся, шукаць цябе не буду, не бойся!» – першы бандыт заліўся брахлівым смехам. «А я і не баюся. Ні цябе, ні твайго смаркача!» – сіпаты перарваў сваю песеньку. «Абы мяне потым не знайшоў праз тваё балбатанне ён!» Апошняе слова бандыт вымавіў з націскам і нават нейкім прыдыханнем, быццам бы на ўвазе меўся не проста ён, а нейкі ён з вялікай літары. «А думаеш, можа?» Тон без пальцага раптам змяніўся на неспакойны. «Ён можа ўсё, што заўгодна. Страшны чалавек. Як умее задурыць галаву, хоць ты дзеўцы, хоць ты сур'ёзнаму мужчыну. Ну, дзеўку зачмурыць шмат розуму не трэба. Морду саладжаваў састроіць, вусікамі сваімі паварушыць, а ты дык ужо і ліпнуць да яго, дурнічкі. Дурнічкі, не дурнічкі, але ж нявесту вунь сабе абраў адукаваную. І бацька ў яе, то яшчэ дзялок», – паведаміў патлаты. «Вой, да якая яна адукаваная, святая прастата. Ён ёй слова скажа, а яна ўжо ўсё, бяжыць да яго, радуецца, сама сябе не памятае. Ды не, гэта толькі падаецца. Там такі характар, што не зачэпішся». Пра каго ж яны размаўлялі? Значыцца, не без пальцы іх не завадатар, а ёсць яшчэ нехта, хто кіруе імі ды дасылае нейкія загады. Ведаць бы толькі, хто гэты ён, каб схапіць усіх адным заходам. Але што, відаць, недзе далёка, і сам рук пэцкаць не збіраўся. Заставалася толькі спадзяванне, што калі арыштуюць яе крыўдзіцеляў, Яўгенія Канстанціновна нават не сумнявалася, што такая справядлівасць абавязкова адбудзецца разам з яе вызваленнем, то яны гэтага інкогніто выдадуць. Не да такой жа ступені яны яго баяцца, праўда? Тым часам вярнуўся рабаціністы. «Чаго так доўга?» – спытаў яго бацька. «Да чакаў, мо адразу прынесуць золата», – адказаў той. «Ну ты і ёлуп», – накінуўся на яго патлаты. «Ніхто не заўважыў, як і там швэндаешся». «Ды не, я ціхенька, з-за рога назіраў». Яны пажурылі яго яшчэ крыху, а потым перайшлі на шэпт. Яўгенія Канстанціновна ўжо не магла разабраць, аб чым гавораць бандыты. Напэўна, абмяркоўваю дэталі сустрэчы з ейным татухнам. Толькі пабышлося. За пана Пракшына дачка не пераймалася. Яна ведала, што ён не дапусціць нападу на сябе альбо на матухну з пані Канстанцыяй. Але ж баялася яна якой-небудзь невыпраўнай недарэчнасці, якая не дазволіць іхняй сям'і з'яднацца зноў. Ногі змерзлі канчаткова, і панна Пракшына зразумела, што цярпець больш яна не можа. Адцягнуць думкі больш не атрымлівалася, таму някепска было б заснуць, але сон у галаву не ішоў, таму што там запанавала толькі адно неадкладнае хаценне. Яўгенія Канстанціновна была ў роспачы і нават пусціла слязу, але гэта таксама не дапамагло. Яна сабрала рэшткі мужнасці і вырашыла пайсці на змову са сваім сумленнем. «Гэй, хтосьці!» – паклікала яна. Шаптанне за сцяной сціхла, і да памяшкання яе зноў прыйшоў патлаты сярдун. Ну што ж, калі яго прызначылі назіраць за ёй, то нічога не зробіш. Вядома, дуэння з яго ніякая, але іншага выйсця няма. Яўгенія Канстанціновна абрысавала сіпуну сваю праблему, але той адразу ж сышоў. «Ну вось, цяпер хоць памірай». Аднак у момант, калі панна Пракшына ўжо зусім адчаялася, ён, грукаючы вядром, вярнуўся. Ён адвязаў яе ад крэсла, папярэдзіўшы, каб яна не дуркавала, быццам бы ў яе былі хаця б прывідныя шанцы расправіцца з бандытамі ўласнаручна і збегчы. Дзявіца загадала яму выйсці прэч. Калі штосьці дагэтуль лічыла яна ганьбай, то ўсё гэта было бяскрыўднай дробязю ў параўнанні з тым, што адбывалася з ёй зараз. Затое цяпер ёй лягчэй. Патлаты зноў прывязаў яе да крэсла, гэтым разам замацаваўшы вузел трошкі слабей і знік, прыхапіўшы вядро. І на тым дзякуй. Яўгенія Канстанціновна была цалкам знясіленая сядзеннем у палоне. Пару разоў яна нават пачынала задрэмваць,
Але сненне яе было ўрыўкавым, і ад яго рабілася цяжка ў галаве. Час быццам бы і не рухаўся. А яшчэ з кожным абуджэннем рабілася ўсё халадней, у грудзях нешта замінала, абы б не пачаліся сухоты. У чарговы раз страсянуўшы галавой, панна Прыкшна скаланулася. З-за рога зноўку вызіраў рабаціністы. Яна адвярнулася. Відаць, гэта было яго ўлюбёным заняткам. Рагожучы, ён пацягнуўся прэч, і да дзявіцы зноўку даляцелі галасы. «Я вось чаго прыдумаў», – абвясціў хлопец. «А раптам яны не аддадуць золата». «І што тады?» – адгукнуліся астатнія. «А тады навошта нам чакаць, пакуль яны вернуць манеты?» – радасна сказаў рабаціністы. «Што, калі яна ведае?» Бандыты параіліся, і Евгенія Константіновна пачула, як набліжаюцца да яе тры пары ног. «Ну ўсё, цяпер ёй дакладна канец. Яны будуць яе катаваць, а прызнавацца, куды насамрэч быў перададзены скарб, нельга. Тады ліхадзеі зразумеюць, што ўзялі яе ў палон дарэмна і пазбавяцца дзявіцы. Застаецца спадзявацца толькі на іхняга завадатара, які, здаецца, загадваў яе не чапаць. Да толькі ці ж прыгадаюць яны гэта ў запале дапытвання? Маўчаць. Альбо калі і казаць, дык толькі тое, што яна нічога не ведае. Гэта адзінае вырашэнне». «Ну, смілая дзяўчо, кажы, дзе татух на твой хавае залацішка», – агідна працюгакаў руды хлопец. Панна Прыкшына высакародна сцяла вусна. «Золата дзе?» – закрычаў ён, пырскаючы слінай. «Ды пачакай, ты не раві», – схапіў яго за плячо бацька. Ён націснуў сына назад і падышоў да Яўгіні Константіновны сам, схіліўшы да яе свой твар. «Падумай, табе ж лепей зараз распавесці нам усё па-добраму, каб і татухну твайго не хваляваць, і самой хутчэй адсюль выбрацца. Не хочаш жа ты і далей сядзець у гэтай халадэчы?» Дзявіца адхілілася ад яго наколькі магла. Надта ж смуродна ў яго пахла з рота. Хіба самой перастаць дыхаць. «Ну што ж ты маўчыш?» Без пальцы, напэўна, думаў, што можа выклікаць у яе давер. «Дзе татух нахавае наша золата?» «Я не разумею, пра што вы гаворыце», – выдухнула панна Прыкшына, каб ён толькі адчапіўся ад яе. А без пальцы, праўда, выпрастаўся і няўхвальна зірнуў на яе з-пад цяжкіх павек. «Усё ты разумееш, проста казаць не хочаш. А гэта дарэмна. Нам ведаеш, хто распавёў?» У Яўгіні Константіновны ад напружання пачало торгацца вока. «Жонка вашага фурмана», – сам сабе адказаў бандыт. «Як пабачыла мерцвяка мужа, дык адразу прызналася. Вой, калі ласачка, не забівайце мяне і майго хлапчыску. Гэта ж пан усё забраў, усё яму мала». «Вось сквапная кабеціна. Хто б сумняваўся, што яна так здрадзіць?» Значыцца, слушна яна не спадабалася Яўгіні Константіновне. Прачувала дзявіца, што не проста так тая смяялася. Ведала фурманава, што хеўра абавязкова прыйдзе да Прыкшыных, вось заадно і адпомсціць, што знайшлі ейны скарб. А гэтыя радуюцца, думаюць, з кем ілі што да чаго. А не спадарства бандыты. Можаце крыўляцца, колькі душа ваша пажадае, але ж золата цяпер у руках правасуддзя. Відаць, аблічча дзявіцы займела нейкі занадта ўжо самазадаволены выраз, бо рабаціністы пачаў выкрыкваць. «Татачка, зірні, зірні! Нахаба яшчэ пасміхаецца! Дай я з ёй пагавару! Яна ў мяне зараз ва ўсім прызнаецца!» Тут ён выдаў некалькі настолькі агідных слоў, што Яўгенія Константіновна толькі і магла што спрэс пакрыцца чырванню, хаця разумела яна хутчэй не сэнс, а то імпэт, з якім рабаціністы выплюваў свае брудныя абразы. Чаму ж толькі даводзіцца ёй, выкшталцонай і годнай дзявіцы, дачцэ двараніна выслухоўваць гэтакую лаянку, якую, напэўна, і на самым кепскім базары не пачуеш. Хаця па шчырасці, панна Прыкшына ніколі не была на базары, бо там ёй не было чаго рабіць. Зрэшты, як і ў закінутай майстэрні файна. А наймаладзейшы ліхадзей ужо падкасваў рукавы. «Дык, значыцца, не хочаш прызнавацца, дзе залацішка», – лісліва канстатаваў ён. Вядома ж, Яўгенія Константіновна нават не стала прынічаць сябе да размовы з гэтай поскудзю, але ж ён палічыў інакш. Ахапіўшы дзявіцу крывадушна ласкавым позіркам, прымерыўся і адвесіў ёй шчодрую поўху. У яе нязносна пачала гарэць скура, а ён, нават не перарываючыся, выцяў яе зноў. Здаецца, гэтым разам у панны Прыкшыной трэснула губа, бо, аблізнуўшы яе, адчула дзявіца саленаваты смак. Няхай яго заб'е. Наўпрост каля яе ног. Чаму б не ударыць у яго якой бліскавіцы? Боже, дзе ж ты? Ды якая бліскавіца ў сярэдзіне верасня? Але пакуль з вышэйшай расправы атрымалася замешка, бандыты пачалі тусіцца паміж сабой. «Ён жа казаў не чапаць яе!» Патлаты схапіў хлопца ў поперак тулава. «А ты не чапляйся да майго сына!» Без пальцы намагаўся іх разняць. Яўгенія Константіновна ненавідзела ўсіх траіх, аднак у дальняй частцы цэху знянацку пачуліся неўразумелыя гукі. Здаецца, там быў нехта яшчэ. Бандыты пераглянуліся і выбеглі з памяшкання. Вывухнула некалькі стрэлаў, якія адгукнуліся крыкамі болю. «Заб'ю, сволач! Дзе яна?» – лютаваў прыхадзень. Зноўку стрэлілі, але ў панны Прыкшыной нарэшце адлягло ад сэрца. «Дэдзі, я тут!» – што ёсць моцы загалёкала яна.
Дзявіца пачула хуткі тупат, але з-за перагародкі з'явіўся зусім не татухна. Перад Яўгеніяй Канстанцінаўнай у светлым фроку стаяў Падгорскі. На гэтым на сёння ўсё, але заўтра я прачытаю апошні раздзел з рамана і нарэшце стане вядома, ці скончылася гэтая гісторыя. Пакуль усё. Пока-пока.